Ленінскаму камсамолу Беларусі 100 гадоў. Гісторыя арганізацыі – неад'емная частка агульнай гісторыі нашай краіны. Працоўныя пяцігодкі, гераізм у гады вялікай айчыннай вайны, цаліна, будаўніцтва прамысловых аб'ектаў – усё гэта непарыўна звязана галоўным маладзёжным рухам мінулага. Сёння людзі па ўсёй краіне адзначаюць векавы юбілей беларускага камсамола. Аб урачыстых мерапрыемствах у Гомелі наступны сюжэт. Помнік камсамольцам Гомельшчыны. Напэўна, самае сімвалічнае месца для правядзення мітынгу. Яно ўвасабляе доўгі і няпросты шлях з выпрабаваннямі і дасягненнямі, ваеннымі і працоўнымі подзвігамі. Людзі, якія сабраліся адзначыць стагоддзе камсамолу розных узростаў. Прадстаўнікі ўлады, ветэраны, школьнікі. Хтосьці быў непасрэдным удзельнікам камсамольскага руху, а хтосьці ведае аб ім толькі па расказах дарослых. Так ці інакш, для ўсіх прысутных падзея значная. Камсамол – это созидательная сила. Молодая, полная энергии, задора. Это созидательная сила. Почему созидательная? Потому что вспомним студенческие строительные отряды, через которые прошли миллионы людей. И студенческие строительные отряды, они и назывались строительные, они строили. Они строили не только там кошары, целину осваивали, строили школы, жилье, бам. Они строили нашу страну и строили наше будущее и свое будущее. Я хочу от имени молодежи города 2020 года заверить вас, что мы будем свято чтить героические традиции комсомольцев, сохранять и приумножать созданное, добросовестно трудиться на благо и процветание Республики Беларусь. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі – прамы прадаўжальнік справы камсамола. Актывісты БРСМ таксама будуюць важныя прамысловыя аб'екты, працуюць на вытворчасці, удзельнічаюць у дабрачынных акцыях. Закладка алей у гонар 100-гадовага юбілею – даніна павагі ветэранам камсамольскага руху ад маладога пакалення. Я очень горд, што магу участваць у гэтым мерапрыяцці, што это дань пакалення, это очень важно, наверное, для сейчас, для всех, для всей молодежи, для детей, взрослых, чтобы помнить вот это вот и знать, как это очень важно для нас, для белорусов. Я очень рад и горжусь тем, что могу помогать. Удельники свято стверджают, для их идеалы комсомола живые. Это ориентиры, которые грунтуются на вечных каштовностях. Головное – процовитость и патриотизм. Миколай Скинтиян, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».